Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і зараз мы абмяркуем наше новае, што адбываецца ў Беларусі вакол яе з нашим гостцем, які далучыўся до нас с парламента Великобрытаніі. Менавіта з гэтым звязана невялічкая затрымка. Парламент, новае месца, нязвыклае, ну для нас новае, і для яго ўжо ведаеце, там можа быть ногой дзверы адчыняе, але тым не менш дыпламатычны дарадца Светланы Тихановскай Дзяніс Кучынскі з намі на сувязі з парламента Великобрытаніі з Лондона. Прывітанне, Дзяніс. Добрый день, спадар Зміцер. Неяк вы так цяжка ўздыхнули, думаете, і зноў Лукашук со сваімі вот гоніць там абы што. Я тут сур'ёзнымі справамі займаюся. Дарэчы, пра сур'ёзныя справы, але трошачку можа быть такой перад гісторыі. Наколькі вот мне было расказана, Светлана Тихановская мусіла 2 чэрвеня браць удзел у форуме Касцюшкі, які праходзіў у Гданьску. І фактычна у апошні, не апошні, але ў пэўны момант гэтая прысутнасць на форуме была скасаваная, таму што ёй давялося тэрмінова выязджаць, вылятаць у Лондон на сустрэчу з прэм'ер-міністрам Великобрытаніі. Чаго? Вот як адбывалася гэта планаванне, з-за чаго такая раптоўнасць і тэрміновасць сустрэчы? Насамрэч, не, сустрэча планавалася і загадзя, просто змяніўся час сустрэчы, яна паставілася раней. Гэта такое часто бывае, не часто, але часам такое бывае, асабліва калі мы кажам пра кіраўнікоў Великай Сямёркі, то бок з прэм'ер-міністрамі, з прэзідэнтамі краін Великай Сямёркі, что президент США, премьер-министр Великобритании, президент Франции, премьер Италии и канцлер Німеччины, ихние расклады, там все расписано до кожной хвилины. И звычайно, так само, особливо в Великобритании, у премьер-министра вельми шмат часу основную увагу займае унутраная повестка, и сапраўды, калі размаўляць з камандамі, можна нават атрымаць поўны такі зацверджання ад усёй каманды па міжнародных справах, ад Foreign Office, але все одно у команде премьера там змагаюцца за кожную хвіліну часу премьер-міністра, і таму расклады меняются. І вось тут это не была тэрміновая сустрэча, сустрэча планавала загадзя, памяняўся просто час сустрэчы, і она стала раней. Але пры гэтым Светлана Тихановская таксама паўдзельнічала ўсё ж таки ў Гданьску, і на панельнай дыскусіі онлайн адкрывала яе таксама, і тут велізарнейшую працу зрабіў польскае міністэрства замежных спраў, спадар наш посол Адам Халацінскі, шмат прадстаўнікоў беларускай культуры. Таксама вельмі важна, што беларуская культура знаходіцца вось на такім высокім узроўні ў парадку дня і польскага МЗС, і тых гасцей, якія прыехалі. Вось таму так атрымалася, што прыйшлося збалансаваць і выступіць онлайн. Вось, ну і таксама, конечно, вельмі важна сустрэцца з прэм'ер-міністрам Великобрытаніі, тому што, нагадаю, апошняя сустрэча з прэм'ер-міністрам Великобрытаніі менавіта на Даунінг-стрит была только в 2021 годзе. Бок 5 год тыя сустрэчы, які былі з прэм'ер-міністрамі, прыватнасці з Тубером Стармером, яны былі на полях форумаў, што таксама важна, але тут, конечно, это палітычны сігнал і палітычны выразны сігнал Великобрытаніі па гэтай сустрэчы. Таксама была выпущена вельмі добрая камуніке з Даунінг-стрит, якое расставляе, в прынцыпе, все тыя акцэнты, пра якія мы гаварылі на сустрэчы, і агулам па палітыкі паліцыі Великобрытаніі ў дачыненні да Беларусі, у дачыненні да рэжыму, у дачыненні да дэмакратычных сіл грамадзянскага супольнасця, у дачыненні да Украіны таксама. Ну і тут таксама скажу, што Украіна, што з'яўляецца, Великобрытанія з'яўляецца асноўным, адным з асноўных хаўруснікаў Украіны. Яны стварылі, прэм'ер-міністр Стармер стварыў так званую Coalition of Women, коаліцыю ахвочых. Вось, ну, вялікая частка дыскусіі, конечно, была таксама пра Украіну. Вось. Ну, але такое бывае. Такія рэчы бываюць, і форс-мажоры, і змены. Гэта частка палітычна-дыпламатычнага жыцця, і асабліва, калі мы кажам пра краіны Великай Сямёркі. Але сустрэча планавалася загадзя, просто змянілася. Зразумела. Тым не менш, все ж таки, Дзяніс, трошечку хацелася такого шырэй зразумець гэтая цікавасць прэм'ер-міністра Великобрытаніі.
да беларусаў, да беларускай тэмы, да беларускіх дэмсілаў, да сустрэчы з Ціхановскай. Чым выклікана? Ну ўсё ж таки і шмат часу з падзеяў 20-го года прайшло і шмат іншых выклікаў сусветных ёсць, у тым ліку, якія паўсталі перад Великабрытаніяй. Чаму вот у чым цікавасць, чаму вынайшаў гэты час у сваім раскладзе вельмі з таким плотным прэм'ер, каб сустрэцца? Я думаю, тры прычыны я б назваў. Першае, што сапраўды за апошнія 2 гады супраца паміж дэмсіламі беларускімі і брытанскім бокам яна вельмі ўзмацнілася. У нас было 2 раунды стратэгічных кансультацый, адны вось у сакавіку гэтага года і ў сакавіку мінулага. Гэта упершыню ў гісторыі такія стратэгічныя кансультацыі здарыліся паміж брытанскім урадам і Беларусю. Вось, таму мы працавалі вось 2 гады на вельмі так шырака на ўзроўні флавін-офіса і каманды прэм'еру. У меня было некалькі візітаў, якраз такі вось які падрыхтоўвалі да гэтай сустрэчы. То бок тое, што эта сустрэча адбылася, гэта не выпадковасць. Гэта, ну, калі так падлічыць, 1,5-2 гады насамрэч працы. У гэта было закладзена менавіта для того, каб быў створаны такі падмурак для гэтага, да? Каб была і павестка, пра што паразмаўляць, каб былі там дэталі в самой размове, каб была падтрымка і з боку таксама чыноўнікаў, да? То бок з боку форін-офіса, з боку таксама грамадскай думкі, да? Вось вельмі шмат інтэрв'ю зараз дае Святлана Ціхановская, літаральна зараз на BBC знаходзіцца. Вось. І другое з боку парламенту. Тут я вось знаходжуся в парламенце, тут адбываецца альянс, сустрэча ўсіх групаў з дэмакратычную Беларусь. Вось тое, што великабрытанскі парламент і па пазіцыі і партыя лейбарыстаў яны падтрымліваюць беларускую павестку, тое, што яны згадваюць это таксама, задаюць такія пытанні ўраду, што вы робіце па Беларусі. Я думаю, што вось гэта все стварыла такі падмурак. Ну і плюс, безумоўна, асабісты контакт. Нагадаю, што Святлана Ціхановская сустракалася з прэм'ер-міністрам Стармером некалькі разоў, калі ён быў в апазіцыі. Тому вось персанальны, жывы чалавечы контакт нам захаваўся з таго часу. Вось, і таму тут як бы все зоры сходзяцца. Ну і другое, апошняе, конечно, гэта тое, што ёсць у Великабрытаніі, у прэм'ер-міністра Великабрытаніі ёсць стратэгічнае разуменне важнасці Беларусі, асабліва у кантэксце Украіны. Вось. І, дарэчы, пасля сустрэчы з Ціхановскай прэм'ер-міністр Стармер праз таксама некалькі гадзін у яго быў званок з прэзідэнтам Зеленскім. Я таксама размаўляў пасля з камандай Зеленскага, з яго дарадцамі. Вось мы як бы синхронізавалі нашы, як кажуць, гадзіннікі, звярялі поінты. Вось, тому тут важна тое, што падтрымка дэмакратычнай Беларусі, вось это адзін з такіх меседжаў, з якім прыехала Ціхановская і прамаўляла гэта на сустрэчы з прэм'ер-міністрам Стармером, што падтрымка дэмакратычнай свабоднай Беларусі это таксама падтрымка для Украіны. Вось, і тое, што нашы лёсы взаемазвязаны, і тое, што бяспека як бы рэгіёна таксама залежыць ад Беларусі. І канкрэтна таксама размаўлялі пра тое, як важна працаваць з людзьмі ўнутры краіны, каб яны захоўвалі антываенную пазіцыю, не займалі нейкія прарускія пазіцыі. Тое, пра што мы размаўлялі з прэзідэнтам Зеленскім. І вось таксама з Великабрытаніяй. Што Великабрытанія таксама ведае шмат пра дэзінфармацыю, пра розныя там фейкі, прапаганду і так далее, тому што таксама гэта адбываецца. Мы вось дамовіліся таксама обмениваться досведом на гэты фонд, ну і попросили зноў-таки падтрымки для наших медыяў, для нашей грамадзянской супольнасці. Вось Великабрытанія долучилася болей таксама в контексте еўрапейскага трэку. Ну і таксама адзін з галоўных месседж, які мы атрымалі вельмі ясны, вельмі конкретны: Великабрытанія будзе синхронізавана у сваёй палітыцы з еўрапейскім звязам у дачыненні да як да рэжыму і так дачыненні да беларускага народу. Денис, некалькі момантаў. Я тут, па-першае, ну как бы ухаплюся за твае словы про тое, что ты пасля гэтай размовы со Стармером і яго размовы з Зеленскім звязаўся з камандай Зеленскага, як вы кажаш, зверылі гадзіннікі. У адпаведнасці з гэтай зверкай, калі наступны візіт у Кіев? Мы зараз абмяркоўваем розныя варыянты. Вось, калі ён можа адбыцца, і тут важна, каб зноў-такі для візіта была павестка. Ну, немагчыма ездзіць, прыехаць у краіну там праз тыдзень, праз два, тому што мы просто не будзем там мець такого же ўзроўня сустрэч. Таму тут важна павестка,
конкретныя прапановы. Вось мы і таксама і не толькі Кіев, ёсць там іншыя форумы, іншыя месцы, Львова, Эдэса, вось здесь беларусы таксама. Зараз абмяркоўваюцца розныя варыянты, адзін з іх таксама пад форумы астрожскіх. Вось, але на дадзены момант пакуль што няма нейкай зафіксаванай даты, калі будзе наступны візіт, але што важна, што зараз поўнасцю працуе наша місія. Там вось я учора і сёння таксама на звязку з нашай прадстаўнічкай Святланай Шацілінай, і вось яна ўжо там запусціла поўнасцю працу, і там сапраўды кожная гадзіна распісаная. Вось яна робіць там добрую працу пра тым, каб працаваць на месцы з украінскімі і ўладамі, з грамадзянскай супольнасцю, з дыаспорай. Вожык Патрыёт пытаецца: 15-17 чэрвеня во Францыі мусіць адбыцца саміт G7. Ці атрымалася па выніку сустрэчы са Стармерам нейкім чынам данесці свае меседжы, калі закрануць Беларусь? Ну, умоўна, ці агучыць тэму Беларусі Стармер у Францыі падчас гэтага саміту? Я пытанне, ці спадар Вожык можа на сустрэчы з намі прысутнічаў, потому что гэта было акурат тое пытанне, якое мы знялі, дарэчы, на самым канцы сустрэчы. Вось это был апошні поінт перад тым, як сустрэча завершылася. Это акурат мы размаўлялі пра Великую Семёрку і Великую Двадцатку. І тут было две конкретных прапановы ад нас. Першае, потому что Великой Двадцатцы будзе прэзідэнцтва Великобритании. Мы таксама прасілі падумаць, як можна ўключыць Беларусь, нейкія сайд-эвенты ці нейкія дыскусіі. А да Великой Семёрку так сапраўды мы размаўлялі пра тое, каб этих выніковых conclusions, да, якія камуніке дакладней, якое дае Великая Семёрка, паглядзець наконт того, каб дадаць туды таксама Беларусі. У нас уже былі такія прэцэдэнты пасля візіта Святланы Ціханаўскай у Капрі, калі Італія запрасіла нашу лідарку далучыцца да саміту Великай Семёркі, тады якраз включылі пасля і ў міністэрскай, і таксама по-моему, в Апулі была эта сустрэча кіраўнікоў дзяржаў. Вось, таму так, мы пра гэта размаўлялі, паглядзім, які будзе вынік. Часу не шмат засталося насамрэч, але мы гэта ўзнялі, гэта пытанне, таму спадар Вожык вельмі добра так здагадаўся пра тое, што сапраўды было агучана на сустрэчы. Ну, ведаеце, судзячы па тым, як спадар Вожык паспявае не толькі ўсе эфіры на Еўрарадыё адгледжваць, але прысутнічаць яшчэ на розных іншых пляцоўках і СМІ, у мяне складваецца ўражанне, што ён альбо не адзін, что это группа некая Вожыкаў, альбо ён вездесушчы, бачу, ён паспявае яшчэ папрысутнічаць і на ваших перамовах паміж Ціханаўскай і Стармерам. Але Дзяніс, было сказано про тое, что вот абмеркавалі наступныя крокі па вызваленні палітвязняў у Беларусі. Скажи, кай ласка, мы шмат чуем про тое, что вот ЗША робіць конкретныя крокі, вядзе перамовы, вызваляе палітвязняў, а Еўропа трымаецца іншай пазіцыі, у тым ліку прыслухоўваючыся да пазіцыі офіса з гэтай нагоды. Ну, Великабрытанія у ЕС не ўваходзіць пасля пэўных, так сказаць, прынятых рашэнняў, але якім чынам яна уплывае, прысутнічае, удзельнічае ў гэтых працэсах вызвалення палітвязняў, ці плануе удзельнічаць? Вот што на гэты конт? Великабританія удзельнічае, зноў-такі, пазіцыя Великабританії, як і пазіцыя Еўразвязі, яны синхронизовались, да? И в плане ціску, в плане дапамоги людям, в плане непризнания режима Лукашенко. Тому тут мы можем сказать про то, что Великобритания и Еўразвяз, яны, як, ну, так на сленге кажуть, на одной сторонце у гэтым пытанні. Дачыненне да пытання вызвалення палітвязняў, наогул палітвязняў, то, что мы размаўлялі вельмі конкретно и с премьер-министром Великобритании, пасля была встреча яшчэ с министром по Европе, с спадаром Стивеном Дауці у Форин офисе, это тое, каб Великобританія далучылася до Міжнародного гуманітарного фонду, у які уже выходзіць 13 краін, было сабрана больше, чем 3 мільёны. І тут вельмі важно, что пасля вызваленняў, які адбываюцца дзякуючы бліскучай дыпламатыі Злучаных Штатаў, далей падтрымка, якая ідзе да палітвязняў, яна можа з'яўляецца еўрапейскімі краінамі. Мы прасілі Великобританію да гэтай ініцыятывы далучыцца. Я вельмі пазітыўна гляджу на гэта, я думаю, што гэта адбудзецца. Вось. Ну і таксама тут важна разумець наконт пазіцыі Лукашенка.
вызваляе людзей не таму, што ён стаў гуманным, добрым чалавекам. Не стаў. Ён вызваляе гэта, таму што ёсць таксама ціск. І вось тое, што з еўрапейскага боку і з боку Великабрытаніі ёсць вось гэтая як бы ёсць такі ціск, ён дапамагае таксама ўзмацняць перамоўную пазіцыю тым ліку для ЗША. Вось таму тут як бы все як бы взаемазвязанае і як важна і вызваляць людзей, але гэтак жа і важна і дапамагаць пасля вызвалення людзям. Таму у нас такая была размова шмат у чым скіраваная таксама на гэту дапамогу. Вось, тому што сапраўды яна ажыццяўляецца дзякуючы еўрапейскім краінам. Ну і тут я зноў-таки я не пагаджуся, калі нехта кажа, што Еўропа нічога не зрабіла, ці Еўропа не дапамагае. Насамрэч ролю Еўропы немагчыма пераацаніць, і у тым ліку пытанне узняцця пытання беларускіх палітвязняў, тому што гэта прысутнічае ў павестцы і Великабрытаніі. Вось мы сёння таксама на сустрэчы з групай з дэмакратычнай Беларусь, ці парламенцкай групай Великабрытаніі ёсць шэраг людзей, які з'яўляюцца так званымі кросамі, якія пастаянна як бы уздымаюць пытання беларускіх палітвязняў. Вось таму это сапраўды важна захоўваць гэты баланс у пазіцыі. Вось і амерыканскі трэк, і еўрапейска-брытанскі. Усё ж таки гэта безумоўна вельмі важны накірунак, калі Великабрытанія далучыцца да падтрымкі міжнароднага гуманітарнага фонду. Але калі ўсё ж таки казаць пра пазіцыю Великабрытаніі вось па гэтым пытанні перамоўным там ці там і яшчэ як там по-любому, усё ж таки якая пазіцыя, ці можна там разлічваць на з'яўленне умоўнага перамоўнага трэка Лондан-Мінск, по якім таксама Лондан будзе спрабаваць людзей выцягваць, ці там скажем Лондан, Бруссель, Мінск, ці яшчэ што-небудзь. То бок такія вось дзеянні не праз дапамогу палітвязням, якія выйшлі на волю, а свае актыўныя дзеянні там праз перамовы, праз ціск. Там я не ведаю, розныя фарматы могуць быць, але больш далучэння ў гэтыя працэсы. Я не думаю, что гэта адбудзецца в такім фармаце там Лондон-Мінск, і таксама я не думаю, что гэта бы дапамагло. Это могло наадварот толькі ускладніць працэс. Потому что калі у пытанне вось такое, як вы показываете, уключился бы Лондон ці Брюссель, это б толькі сыграла на руку режиму Лукашенко. Потому что у США ёсць усе карты, у США ёсць усе неабходныя інструменты для того, каб вызваліць беларускіх палітзняволеных. І я думаю, што яны гэтага змогуць дасягнуць, тому што правда амерыканская адміністрацыя над гэтым працуе. Вось, таму уключэнне большых актараў, асабліва калі казаць пра еўрапейскі звяз, пра 27 розных краін, это толькі як бы развяжа рукі рэжыму Лукашенка, ён можа яшчэ больш як бы па коле хадзіць. Мы і зараз бачым, што вызваляючы людзей сажае новых, зацягвае час, спрабуе вось выйграць час і як бы не рабіць ніякіх сістэматычных зменаў і просто прадаваць пэўную ілюзію гэтых зменаў. Вось, і калі сюды ўключаць большую колькасць краін, то у Лукашэнкі з'явіцца просто больш і прасторы для манёўра, і прасторы для вось гэтых забруджвання такога гэтага трэку і уваходзячы ў такія больш складаныя як бы шмат дзяржаўныя перамовы. Тому мне здаецца, што вось гэты амерыканскі трэк гуманітарны, ён мае пад сабой асноўную задачу вызваліць палітвязню. Я думаю, што нашы амерыканскія калегі, які робяць велізарную, тытанічную, вельмі цяжкую працу, яны змогуць дасягнуць свайго рэзультата. А еўрапейцы і Великабрытанія таксама дасягнуць праз сваю вось эту стратэгічную паслядоўнасць, яны змогуць дасягнуць, дапамагчы нам самім дасягнуць больш таких сістэматычных зменаў, тым ліку прыходу дэмакратыі, свабодных выбараў, спынення рэпрэсіяў таксама, ну і каб Беларусь не ўдзельнічала ў вайне супраць Украіны і не аказвала вось гэтыя гібридныя войны з нашымі суседзямі, з Літвой, з Польшай, з Латвіяй. Денис, калі ўжо закранули гэтую тэму, то я ведаю, што у цябе там ёсць контакты, ты перыядычна там скажем, як ты кажаш, звяраеш гадзіннікі не толькі з камандай Зеленскага, але і з іншымі палітыкамі. Што там з Коулам?
калі ўсё ж таки чакаць, да, ён напісаў у X, маўляў, не губляйте надзеі, праца ідзе, але у чым прычына затрымкі вот гэта яго прыезда абяцанага яшчэ, ну уже атрымліваецца ледзь не месяц таму, что там здарылася, калі чакаць? На жаль, не змагу расказаць, даруйце, потому что зноў-таки гэта той працэс, які патрабуе пэўнай дыскрэтнасці, які складаны, гэтыя перамовы непростыя. Вось і все вось хвалі вызваленняў, якія былі за апошнія, наколькі ўжо выходзіць 14 месяцаў. Вось кожны раз яны, гэта не былі простыя і лёгкія перамовы. Таму для іх таксама патрэбны час, патрэбна дамоўленасці з абодвух бакоў. Галоўнае тут тое, што ЗША працягвае гэты тренд, што яно не пакінула яго пасля вызвалення 500 чалавек. Мы на сувязі і з спадаром Коулам, з ягонай камандай, з камандай Вільні таксама. Недавно быў тэлефонны званок, таксама, як вы бачылі, паміж спадаром Коулам і Святланай Ціхановскай. Была камунікацыя з амерыканскага боку, таксама пра гэты званок. Тут мы ўдзячны, што ЗША працягвае гэта, і тое, што напісаў спадар Коул у X, гэта сапраўды тое, што адміністрацыя робіць, працягвае гэты працэс, шукае магчымасці, каб былі вызвалены ўсе палітвязні, тому што менавіта такую мэту паставіў прэзідэнт Злучаных Штатаў Дональд Трамп для сваёй каманды. Ну то бок працэс усё ж таки не спыніўся, ён ідзе, а то вот тыдзень таму мяне у эфіры напалохаў Аркадь Мошаска, які сказаў, што судзячы па ўсім, Трамп страціў цікавасць да перамоваў з Лукашэнкам, Коул больш не прыедзе, і ўсё, на гэтым працэсе можна ставіць кропку. То бок не ставім. Не, кропку не ставім, зноў-такі па тых размовах, які ў мяне былі са спадаром Коулам і Святланай Ціхановскай, гэта чалавек, які сапраўды дбае пра палітвязняў і які хоча і будзе рабіць все магчымае для того, каб дасягнуць тую мэту, якую перад ім паставіў прэзідэнт Трамп. Вызваленне ўсіх. Добра, а раскажы, што адбываецца па гэтым трэку умоўна, этому ўсё так, каб больш зразумела было. Парыж-Мінск. Што там за цікавасць з боку кіраўніка знешняй выведкі французскай? Чаго ён прыязджаў да Лукашэнкі? Па-першае, трэба разумець, што кантакты паміж спецслужбамі розных краін, яны былі, ёсць, будуць паміж абсолютна розных узроўняў. Тут не трэба гэтаму неяк здзіўляцца ці рабіць гэтага такую асобную палітызаваную гісторыю. Ці прыехаў кіраўнік разведкі Францыі, не прыехаў, паглядзім, пакуль я такіх пацверджанняў не бачыў, але нават калі гэта было так, то гэтыя кантакты, якія зноў-такі яны існуюць паміж спецслужбамі, але тут пытанне палітычных кантактаў, дыпламатычных. І тое, што казалось там пра прадстаўніка, я таксама каментаваў, што так сапраўды там будзе мінулы амбасадар, які прыязджае на гэты мінскі дыялог уже не першы раз. Але тут пытанне палітычнага сігнала, палітычнага меседжу. Ці ёсць рэальны спецпрадстаўнік Макрона, кшталту як спадар Коул ці нехта іншы, які едзе у Менск на палітычныя перамовы з Лукашэнкам. Не, такого прадстаўніка няма. Няма некага спецпрадстаўніка, энвоя, дыпламата, якога на палітычным узроўні са сваёй каманды, з Елісейскага палацу ці з узбярэжнай Арсе, з МЗСу Францыя дасылае. Не, таму што на званку паміж Макронам і Лукашэнкам, дарэчы, не было камунікацыі, як бачыце, з боку Елізе, з боку палацы, таксама сігнал, што это быў такі званок, які папярэджваў Лукашэнку пра наступствы, асабліва ў звязку з вайной. Але другое таксама, што на гэтым званку Лукашэнку даў прэзідэнт Макрон ясна разумець, што трэба рабіць, каб стасункі з Францыяй, з Еўропай былі на іншым узроўні. Тут не буду паўтарацца, гэта зноў-такі звязана і з вызваленнем палітвязняў, з спыненнем рэпрэсіяў, і з вайной, і з міграцыйным крызісам, і гэтымі гібриднымі атакамі супраць суседзяў. Таму тут зараз мяч, ён поўнасцю на баку Лукашэнкі.
Вось пакуль мы не бачым ніякіх сістэматычных змен, не бачым нейкай дээскалацыі. Вось бачым, што ёсць пэўная рыторыка, якая ідзе з так званага міністэрства замежных спраў ці ад пэўных экспертаў, вось ці ад прапагандыстаў. Вось але яна абсолютно, нават калі эта рыторыка такая можа быць мягкая пра нейкі палітычны дыалог ці пра нейкія размовы з Еўропай, яна абсолютно не падмацавана ніякімі фактамі, яна не падмацавана нейкімі дзеяннямі. Мы бачым, што рэжым толькі эскалюе. Не ўсё з гэтых эскалацый ёсць публічнай прасторы, дарэчы, але у дыпламатычных колах все цудоўна ведаюць, і зараз няма ні ў Францыі, ні ў нейкай іншай краіны на палітычным узроўні некага апетыту мяняць палітыку лічней для Беларусі. Потому что Лукашенко нічога не мяняе, мы бачым, што толькі узмацняецца ў пэўных сферах ягоная палітыка эскалацыі, палітыка рэпрэсіяў, палітыка падтрымкі таксама Расіі вайне проці Украіны. Денис, я цытату невялічкую з такого паведамлення прэс-службы Ціхановскай, выбачайце за канцелярызмы, ну вот як написано, так і прачытаю. Святлана Ціхановская заклікала Великабрытанію падтрымаць намаганні па расследаванні злачынстваў рэжыму праз міжнародны крымінальны суд, у тым ліку ў межах спраў, ініцыяваных Літвой. Што на гэта адказаў і Стармер, і ўвогуле як можа быць зараз рэагуюць брытанскія парламентарыі вось падчас сустрэчы вашай у парламенце? Мы тут размаўлялі пра некалькі трэкаў і пра трэк МКС, і таксама казалі пра выкраданне украінскіх дзетак. Вось, і як рэжым саўдзельнічае вось у гэтых выкраданнях, у індэкрынацыі таксама. Вось, і тут менавіта па гэтым трэку мы атрымалі больш такога змястоўнага фідбэку. Вось, і зараз будзе адбывацца праца паміж нашымі камандамі і офісам прэм'ера і перадусім з форін-офісам наконт этого пытання. Вось тут добрую вялікую працу па гэтым пытанні робіць і Павел Латушка, і Белпол, і таксама Freedom House. Вось, то бок ёсць шмат такой базы доказу, і зразумела, это той топік, які мы шмат абмяркоўвалі в Украіне. І міністр Сідзіка таксама неаднаразова падкрэсліваў сустрэч уже пасля візіта на іншых сустрэчах з еўрапейскімі калегамі і таксама публічнай прасторы. Вось, таму зараз будзем праводзіць такую дадатковую працу уже на рабочым узроўні паміж нашымі камандамі па гэтым трэку. Вось, але для Великабрытаніі зноў-такі гэта будзе важнае пытанне адказнасці і прыцягнення вінаватых да адказнасці. Денис, безумоўна, падчас вот усіх таких паездак і сустрэчаў каманда і Ціхановская асабіста перад тымі з палітыкамі, кіраўнікамі, чыноўнікамі, з якімі сустракаецца, уздымае пытанні мясцовых беларусаў, мясцовых дыаспар, тыя праблемы, з якімі сутыкаюцца беларусы. Ну вот у Кіеве мы чулі, як яна ўздымала пытанне беларускіх і добраахвотнікаў і ўвогуле праблемы з там рахункамі і ўсё астатняе. Зараз у Великабрытаніі таксама гэта пытанне ўздымалася. Якія праблемы найперш у беларусаў у Брытаніі узнікаюць, і ці ёсць спадзяванні, што іх атрымаецца па выніку гэтай размовы, гэтага сустрэчы, этого візіту развязаць? Сапраўды, тут, дарэчы, у Великабрытаніі адна з наших таких наймацнейшых дыаспараў. Тут і народная амбасада працуе, і беларуская царква, і шэраг іншых арганізацый. Учора была сустрэча. Частка, дарэчы, прадстаўнікоў прысутнічае зараз на канферэнцыі таксама. Вось, і зноў-такі легалізацыйныя пытанні ёсць. Пытанні, напрыклад, калі будуць прызнаваць недзельныя пашпарты беларускія, як это вось уладжваць пытанне уцікацтва таксама. Мы тут кантакце з дыяспорай. І адну з практычных рэчаў, якую мы прапанавалі, дарэчы, это мы яшчэ нідзе не камунікавалі, тому вам эксклюзіў. Мы прапанавалі міністру Даўсе па еўрапейскіх справах, які адказны галоўны чалавек у форін-офісе па нашым рэгіёне, па Беларусі. Мы прапанавалі таксама наведаць адно з беларускіх месцаў у Великабрытаніі, і таксама сустрэцца з нашай дыяспорай, з вашымі прадстаўнікамі. У тым ліку, каб пагаварыць пра тыя пытанні
магчымай шарпатасці з праблемы, які ёсць, але таксама каб паказаць, чым жыве наша дыяспора тут у Великобритании, и такие папярэдні фидбэк был досыць пазітыўны, таму я спадзяюся, што мы зможам это арганізаваць, і это будзе таким адным з фоллоуапаў таксама по гэтым візіце і по гэтым сустрэчы. Ну сапраўды я таксама сустракаўся з дыаспорай беларусаў Лондона і не толькі Лондона, сапраўды яны вельмі актыўныя, як старая дыаспора, так і вось маладыя так вымушаныя эмігранты. Я думаю, што сустрэча дзе-небудзь у Скарынаўцы ці вось у царкве беларускай была б так добрай, ну ці прынамсі на што хацеў сказаць, што працуем над гэтым. Добра. Слухай, тут Вожык мне прынёс яшчэ адзін магчымы інсайт. Он где-то ён там відаць яшчэ одно мерапрыемства магчыма. Это не я пишу. Но знаешь, часам у тебе мы не бачым твоих рук, так что ёсць подазрэнне, што ўсё ж таки Вожык патрыёт это Дзяніс Кучынскі. Ці ёсць нейкія візіі магчымых кантактаў з Вугоршчынай пасля зменаў кіраўніцтва краіны? Вось Мадзяр гаварыў пра магчымыя перамовы РФ і Украіны там. Магчыма, і круглы стол можна там правесці. Бачу, накідаў некалькі розных тэмаў пытанняў у адзін допіс. То бок, што там з кантактамі з Вугоршчынай і круглы стол, нацыянальны дыалог прапануе Вожык нам правесці дымсілам з Лукашэнкам таксама у Вугоршчыне. Ну, сапраўды, Вожык вельмі. Я сёння якраз размаўляў з сваімі калегамі з Вугоршчыны, з амбасады. Я планую ў хуткім часе туды візіт працоўны для таго, каб намацаваць такую хлебу да візіта Святланы Ціхановскай у Вугоршчыну. Вугоршчына — это адзіная краіна Еўразвязу, дзе Святлана Ціхановская не была яшчэ з афіцыйным візітам. Вось, таму мы зараз працуем. У іх будзе вельмі актыўнае лета у Вугоршчыне. Парламент будзе працаваць там практычна кожны дзень, потому что трэба шмат прыняць законодаўства і праектаў для того, каб гэтым размаражванні з падтрымкі ад Европы. Вось, таму так, я зараз шукаю дату для такого візіту, і мы, я думаю, зможам прагаварыць цэлы шэраг пытанняў. Вось, пакуль што мы не гаворым з Вугоршчынай пра вось то, што было згадана, пра круглы стол, самі дыалог з імі. Вось, тут зараз трэба намацаваць больш такі наўпроставы кантакт з новай камандай, і з камандай прэм'ер-міністра, з парламента, з міністэрствам замежных спраў, тому што сапраўды новая дынаміка зараз у Вугоршчыне. Вось, таму гэта так адзін з нашых прыярытэтаў зараз. Вось на гэтае лета, я думаю, намацаваць такую глебу для супрацоўніцтва, і ўжо калі мы будзем там з візітам ці дзесьці сустрэнемся у іншых краінах, там ужо будзем размаўляць больш па нашай білатэральнай павестцы. Ну і, магчыма, абмяркуем нейкія пытанні, які былі заданы, паглядзім. Дзяніс, я удакладню, ты сказаў, зараз я вось гляжу, выбіраю дату магчымую для візіта. Гэта ты кажаш пра сябе? Пра свой, так. Ну, зразумела, а то я падумаў, можа, ўжо тут раз, і там інсайт яшчэ адзін чарговы нам падкінеш. Не, пакуль што даты візіта Ціханаўскай горш няма. Ёсць пэўныя даты, які мы разглядаем пад супольныя мерапрыемствы, але зараз няма нейкай даты, але я амаль упэўнены, што такі візіт адбудзецца, і гэта проста пытанне часу. Таксама трэба зразумець, што ў Вугоршчыне зараз вельмі шчыльная зноў-такі павестка, і будзе шмат таксама дэлегацый, які будуць прыязджаць у Вугоршчыну, таму я думаю, што это адбудзецца, але так рэалістычна гледзячы, это можа заняць пэўны час. Ведаеш, я зараз узгадаў цікавы такі момант, калі Мадзяра абралі прэм'ерам, у нас акурат таки была размова тут у студыі з нашим агульным знаёмым Яўгенам Магдам, і я ў яго спытаўся, як ты думаеш, з кім хутчэй Ціхановская сустрэнецца ўсё ж таки, з Мадзярам ці з Зеленскім? І ён кажа, я так думаю, што хутчэй з Мадзярам. Але вот бачыш, ўсё ж таки Зеленскі апярэдзіў, відаць, так вот Ну, тут тлумачачы, просто у нас контакт і камунікацыя і з камандай прэзідэнта Зеленскай, з Верховнай Радай, і з МЗСам, ну, яна за гэты гады была абсолютно на іншым узроўні, параўноўваючы з Вугоршчынай. З Вугоршчынай было некалькі кантактаў, сустрэчы нават з Орбанам, але гэтыя кантакты яны былі вельмі мінімальныя, потому што сапраўды Вугоршчына займала пазіцыю вельмі такую шкодную в этом сэнсе, і ў Еўразвязе, з візітамі Сіарта у Менск. Вось, таму тут кантактаў такіх шчыльных не было на розным узроўні. З Украінай не заўсёды былі, таму
Тому тут я думаю, што калі б у мяне спыталі яшчэ можа там год таму, калі вось хтосьці пераможа на выбарах у Угоршчыне ці Зеленскі, я ўсё адно адказаў, што это прэзідэнт Зеленскі ці іншы, там што тут сапраўды трэба зараз з Угоршчынай правесці пэўную працу. Адкрываецца вось новая такая прастора для супрацы. Ось сёння з'явілася інфармацыя, што тое, пра што нам учора ў эфіры казаў Ярослав Чарнагор, гэта амбасадар па асаблівых даручэннях па сувязях з Беларусю, што будзе праводзіцца сёння ў Верховнай Радзе міжведамасная нарада па вось пытаннях, якія хвалююць беларусаў, па праблемах беларускіх, і то бок пайшоў працэс вырашэння. Не прайшло некалькі дзён пасля візіту. Калі вот перакладаць гэты досвед на Великабрытанію, калі чакаць, што там вот міжведамственная група збярэцца, пачнуць сур'ёзна разглядаць і спрабаваць вырашыць тыя праблемы. У нас яна ёсць. Міжведамственная група, тут все ж таки пытанні, ты маштаб пытанняў і праблемы, якія ёсць в Украіне для беларускай дыяспары і па колькасці, і па складанасці, она значна большая, чым у Великабрытаніі. Плюс у Великабрытаніі таксама большасць з гэтых пытанняў яна все адно будзе ісці праз Foreign Office, да? І тут у нас уже ёсць механізм, у нас есть стратегічныя кансультацыі, у нас есть таксама у Великабрытаніі з афіцыйная пасада называется прадстаўнік ягонай высокасці, его величества, High Majesty Government, урада па супрацы з дэмакратычнымі сіламі. Тому ёсць таксама такой прадстаўнік у Великабрытаніі, які з намі працуе, які з'яўляецца амбасадар таксама, ось, які як бы адказны па такіх пытаннях. Тому тут, калі будуць нейкія канкрэтныя кейсы, канкрэтныя справы, яны будуць адно ісці праз свой офіс, у нас ёсць механізм для такой супрацы. Ось. А то, што адбылося в Украіне, гэта вельмі добра, тому што паказвае, Светлана Шаціліна кожны дзень, кожную там хвіліну зараз працуе, тому што, як кажуць, пайшоў працэс, і я думаю, што далее оно будзе ісці толькі ўверх. Потому что тая сустрэча, якая была паміж прэзідэнтам Зеленскім і Святланай Ціханаўскай, амаль 3 гадзіны, які правёў міністр Сібіга са Святланай Ціханаўскай, гэта былі не пратакольныя сустрэчы, гэта не былі сустрэчы толькі каб паціснуць рукі. Гэта былі вельмі канкрэтныя размовы з канкрэтнымі дамоўленасцямі, якія, вось, як вы бачыце, зараз рэалізоўваюцца. Я думаю, што з Великабрытаніі то, што мы размаўлялі таксама праз нейкі час, я думаю, што ўжо хуткім часе сачыце і за навінамі, у бліжэйшы час будуць таксама пэўныя навіны пазітыўныя. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца, у Дзяніса наступная сустрэча, так што дзякуй яшчэ раз за тое, што знайшлі час далучыцца да эфіра. Чакаем на добрыя навіны з Брытаніі і з іншых краінаў таксама, таму што, на жаль, міграцыйнае заканадаўства паўсюль становіцца больш жорсткім, не вельмі спрыяльным для беларусаў, і нягледзячы на тое ці насуперак таму, што вось вы гэтыя пытанні ўздымаеце, час ад часу ўсё ж таки беларусы трапляюць у складаныя міграцыйныя, легалізацыйныя сітуацыі, якія не атрымліваецца часам. Зміцер, вельмі скончу, вельмі часта звязаны таксама, я учора размаўляў з МЗС-ам Гішпаніі таксама, там ёсць пытанні. Тут у нас як бы ёсць палітычная падтрымка у большасці краін, з міністэрства замежных справ, але паколькі гэта таксама пытанне бяспекі, пытанне ўнутраных заканадаўстваў, пытанне пэўных службаў таксама, тут не, то бок не все можа вырашыць Светлана Ціханаўская, не все можа вырашыць нават міністр замежных справ пэўнай краіны. Таму гэта сапраўды вельмі складаная, я вам скажу, сапраўды гэтая праца. Калі дзесьці атрымоўваецца нешта вырашыць, то сапраўды это вялікая перамога, потому что бюракраты, заканадаўствы і пэўныя абмежаванні, пытанні бяспекі, асабліва зараз у умовах вайны, это все сапраўды вельмі непроста. Таму робім што можам, але часам будуць перамогі, часам могуць быць і паразы, таму трэба быць рэалістамі таксама. Дзякуй вялікі, да сустрэчы, заўсёды рады бачыць у эфіры, на гэтым развітваемся. Дзякуй яшчэ раз. Дзяніс Кучынскі, дыпламатычны дарадца Светланы Ціханаўскай, быў у нас у эфіры. Подписывайтеся на YouTube канал Еврорада, каб сачыць за апошнімі навінамі і не пропусціць нашу наступную сустрэчу з Дзянісам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь, у Варшаве наступным разам. Пакуль.